Добрый вечер. Радыё. Если адбудуцца там правокацыі, то все можа быць вельмі сур'ёзна, все можа быць вельмі дрэнна. А хто тут, скажите, на гэты момант? На гэты момант у нас вось Дмітрий Дашкевич, Улад Яроменко, Євген Батура з Діяною, Світлана Коваленко, вось наші хлопці, оборонці Куропатова так само. Тут, ну, шмат людей тут. А мясцовыя жыхары? Мясцовыя так само ёсць, ходзяць, ось, приходзяць, ёсць, да. Доносяць Ось мясцовы, да, з мясцовы. гарбату прыносяць? Да, ось пакуль я стаяла, то бок это прапаноўваюць гарбату і ежу хлопцам, і адзенне прыносяць, то бок і боты взяли пасушыць. Ну, то бок яны вельмі прымаюць такі удзел, і вельмі так ставяцца да хлопцаў, вельмі так по-добраму. Таму, канешне, хацелось бы як мага больш, канешне, каб людзей далучалася, але ж дзякуй Богу, што гэтыя людзі ёсць, што такія людзі ёсць небыякавыя. Дзякуй вялікі. Пойдем побачым, што яшчэ тут адбываецца. Я хочу таксама зноў жа нагадаць, што адбывалася сёння днём. Тут былі актывісты, тут быў Дмітрий Дашкевич днём, прыбег на дапамогу Сергею Пальчэўскаму. Таксама спрабаваў перашкодзіць будаўнічым працам. Ён пранік на будаўнічую пляцоўку, за агароджу, узлез на эскалатар. І такім чынам сёння, напэўна, удалося ўсё ж такі абараніць, спыніць гэтыя будаўнічыя працы. А вось зараз Дмітрий Дашкевич, я гляджу, што ён і не пакідаў, відаць, не сыходзіў сёння з гэтай варты. І скажы, калі ласка, што вы цяпер тут намагаецеся рабіць? Крыжы будем усталёўваць, каб людзі не думалі просто так, што яны рыюцца на костках. Нехай на іх... Не, постой, братка, а што ты робіш? Там асфальт. Да, все однолькова, тут камені павсюль будуць. Это не камени, это... Там со всех боков. Зараз актывісты працуюць рыдлёўкамі. Ага. Каб людзі не думалі, што яны рыюць тут глебу і косткі гэтыя. Калі, можа, у кагосьці з будаўнікоў засталіся хоць рэшткі сумлення, хай на іх крыж глядзіць. Хай ездзяць і глядзяць крыжы. Мы паставім тут партрэты забітых, расстраляных пісьменнікаў. Няхай на іх глядзяць забітыя людзі, закатаваныя камуністычным рэжымам. Крыжы на іх няхай глядзяць. В прынцыпе, тое ж самае, што адбывалася ў Курапатах 16 гадоў таму. Калі усталёўваліся крыжы перед бульдозерамі. Скажы, калі ласка, а вось гэтыя крыжы усталёўваюцца менавіта на... Вы хочаце абазначыць гэтую ахоўную зону, ці што вы хочаце зрабіць? Гэта не супадае? Да, мы усталюем уздоўж вось шляху. Тут мы ведаем, праходзіць шлях, калі людзі ідуць у Курапаты на дзеды, там да мемарыялаў. Ну, усталёўваць будзеце паступова, так? Напэўна, да, відаць так. Відаць так. Да, трэба... Дмітрий, скажи, калі ласка, што з Пальчэўскім? Што-нибудь вядома? Мы уже рассказывала тут Тетяна. Ну, паехаў кудысьці, не ведаем. Ну, нехта павёз, мы не можам разабрацца, хто яго павёз. Скажи, калі ласка, Міліцыя ці свае. Як ён сябе адчувае ўвогуле? Што-нибудь можна сказаць? Ну, як жа сказаць, калі мы не ведаем, дзе? Нічого не Ну, адчуваў сябе добра. Удалося яго адбіць, яго ж хацелі затрымаць сёння. Вялікі дзякуй сродкам масавай інфармацыі, Радыё Свабода ў тым ліку, якая першая паведаміла пра тое, што ён сябе прышпіліў кайданамі. І пад'ехалі патрыёты, і вот это ёсць сведчанне нашай перамогі такой маленькай, сведчанне таго, што мы можам перамагаць, калі мы яднаемся. Дзякуй. Итак, значит, зараз актывісты хочуць зрабіць ямку для того, каб усталяваць крыж. Але бачна, што вельмі такая зямля цвёрдая і цяжка капаць. Я зараз хочу запытацца у людзей, якія прынеслі крыж
каб яны распавялі, што гэта за крыж і што гэта за... Добрый вечар, скажыце, будь ласка, вот вы трымаеце крыж, што гэта за крыж? Дзе вы... Гэта крыж, просто крыж. Это две палки, якія сімвалізуюць распяцце Ісуса Христа, які памёр за наши грехі, які мы ставім у памяць тых, хто быў закатаваны і пахаваны тут на гэтым месцы. Это просто крыж. Вы яго прынеслі, каб тут менавіта яго усталяваць, так? Каб тут усталяваць, каб гэта была памяць для тых, хто праходзіць і праязджае тут міма, што гэтая зямля, яна для нас каштоўная і святая. Скажыце, вы яго недзе зрабілі? Якая Ён быў гісторыя? зроблены ўжо даўно. Ён служыў крыжам у царкве, зараз паслужыць тут. Вось. Магчыма, тут яшчэ будзе больш крыжоў, а вы пачынаеце толькі. Гэта ваш першы крыж тут будзе усталяваны. Ну так, гэта не мой асабісты, конечно. Просто мы яго прывезлі сюды. З царквы. Дякую. Я спадзяюся, што будуць яшчэ крыжы, якія тут будуць усталяваныя пасля. Так, пакуль капаюць ямку. Нас недолго. У нас есть меркование такое, аллею крыжов. Нагадаю, што мы знаходзімся ў прамым эфіры радыё Свабода, корэспандэнт Алесь Дашчынскі. Мы знаходзімся каля будаўнічай пляцоўкі, распачатай каля на ахоўнай зоне Курапацкага мемарыялу. Тут працягваюць варту актывісты, абаронцы курапатаў. Яны патрабуюць спыніць незаконнае будаўніцтва, распачатае тут ужо некалькі, якое вядзецца тут ужо некалькі дзён. І сёння увечары яны вырашылі усталяваць першы крыж, які, відаць, і будзе сімвалізаваць гэтую ахоўную зону Курапацкага мемарыялу. Хочу сказаць, што, канешне, тут вельмі цяжка капаць гэтую ямку, таму працягваецца гэта яшчэ. Доўга тут знаходзяцца актывісты, тут Зміцер Дашкевіч, тут Тацяна Шапуцька, і ёсць мясцовыя жыхары, актывісты. Варта працягваецца, і людзі гатовыя заставацца тут на ноч. І нягледзячы на тое, што тут адбываецца, на тое, што будаўнікі спрабуюць правакаваць бойкі і перашкодзіць абаронцам, але абаронцы курапатаў адсюль не сыходзяць. І вось гэты крыж, відаць, і будзе сімвалізаваць іх цвёрды намер дамагацца адмены, спынення незаконнага будаўніцтва. Ну, хочу таксама адзначыць, што будаўнікі, гэтыя бізнэсоўцы, якія распачалі тут будаўніцтва, яны кажуць, што набылі гэты участак зямлі на аукцыёне, які адбыўся ў 2013 годзе, а якраз у той час гэтая пляцоўка і ўваходзіла у гэтую ахоўную зону. Прычым гэты дазвол на будаўніцтва быў дадзены без праведзенай належнай дзяржаўнай экспертызы Міністэрства культуры. Потым ужо правялі гэтую экспертызу і памянялі ахоўную зону. Але вось абаронцы курапатаў лічаць, што гэтае будаўніцтва незаконнае і яно тут не павінна весціся ні ў якім разе. Учора тут праходзіў сход абаронцаў курапатаў. Тут былі мясцовыя жыхары.
Тут быў Павел Севярынец, Алексей Янукевич. Яны правялі сход з мясцовымі жыхарамі, прынялі такое рашэнне, рэзалюцыю адмяніць, спыніць гэтае будаўніцтва і збіраюць подпісы якраз за тое, каб гэтае будаўніцтва было спынена. Гэтыя подпісы пойдуць у дзяржаўныя структуры, у тым ліку ў Менгарвыканкам, і 1 сакавіка яны заклікалі ісці на прыём да старшыні Менгарвыканкаму Шораца і патрабаваць спынення будаўніцтва. Зараз мы падайшлі вот якраз да намётаў. Ну, яшчэ цяжка сказаць, што это намётавы гарадок, але, магчыма, яго насельнікі якраз уже... Добрый вечар, скажыце, вы тут адны з тых, хто на варце курапатаў, так? Ну да. Раскажыце, што тут у вас, вот, як тут што адбываецца? Як вы тут праводзіце час? Як вы тут... Які ваш быт? Морозимся. Морозитесь? Да. А вот гэта што? Добре, вот, кострище. Развялі кост? Греемся, так. Добре все. У вас тут ёсць гарбата, я гляджу, на стале. Все есть. Все, що бутерброды. потрібно, все есть. Адкуль гэта ўсё? Мясцовые жыхары принесли. Мясцовыя жыхары прынеслі гарбату, якую Так, можна каву, папіць каву. все, печиво, все есть. І гэта ж трэба было прынесці гэтыя дровы, гэтыя сукі нейкія. Также принесли яны. Вчора на машинах привозили місцеві жихари, вчора на машинах привозили вельми шмат дров. Так само привезли мангал, шашлыки, каб рабілі. Вось, люди, некоторые хочуць заставацца ананімныя, таму яны адыходзілі далей. Вось, але вельмі шмат людзей, якія прыносяць кожны дзень, уначы, днём прывозяць дровы, ежу. Таксама яны, ну, некаторыя людзі самі прыносілі свае намёты, сцягі прыносілі рэчы першай неабходнасці і іншыя рэчы. Ось, таму у асноўным хапае, калі ось некаторыя людзі, ну, каму-небудзь тут штосьці патрэбна, Пальчэўскі, Дашкевіч і інш. Знімали, што людей, які заходили на будову. Вот поразмаўляйте, бачили, що заходили на будову. Мы с Таней уже размовляли. Там уже хлопцы группами сажуються. Ну, хочется так ну, там подійшли. Зараз ми паспрабуем прайсці за агароджу. Ну, спешили, ну, там головы их там ходят. Одна агароджа за другой. Як розповідають. ОМОНовців переобранають. ОМОНовські рили. Так, що там, скажи, Каліновський Змітер? ОМОНовці в будівничій формі. ОМОНовські рили одного позна. Я нагадаю, що сюди... Можливо, що будуть здійсняти напад, от як 10 чоловік налетіло. Те ж саме амаповці, може бути, отсюди вибігали. Заходять амаповці і в пранутій формі там тусуються. Що вони будуть робити, невідомо. Это я нагадаю, что мы знаходимся на простым эфире Радио Свобода, корреспондент Олесь Дашинский. Мы знаходимся каля будоўлі, якая вядзецца каля курапацкага ўрочышча, і дзе працягваецца варта абаронцаў курапатаў. Вось яны кажуць, што нейкія невядомыя людзі прыйшлі сёння на будаўнічую пляцоўку і нібыта там перапранаюцца. Што гэта за людзі, нікому невядома. На будаўнічай пляцоўцы тут зачынены ўваход. Прайсці туды немагчыма. А абаронцы
Курапата усталёўваюць першы крыж, які будзе сімвалізаваць гэтую лінію абароны, лінію аховы курапацкага мемарыялу. І вось я Ось зараз ми пагутарым з Алексеем Янукевічем, які таксама тут знаходзіцца разам з абаронцамі курапатаў. Вядома, што тут нейкія невядомыя людзі прайшлі на будоўлю. Усё ж такі, ці можна чакаць нейкіх правакацый, што будзе адбывацца, што можна прагназаваць на гэтую ноч? На жаль, гледзячы па тым, як сябе паводзяць улады, заўсёды трэба чакаць правакацыяў, і мы бачым, нагнятаецца абстаноўка. Сапраўды, гэта вельмі падазрона, такога раней ніколі мы не бачылі тут, калі вось позна ў такі час прыходзяць людзі на будоўлю, прычым па выпраўцы бачна, што гэта не звычайныя будаўнікі, не выпадковыя людзі, гэта супрацоўнікі АМАПу. Ну і малаверагодна, што яны узмацняюцца там, бо чакаюць нейкіх атак. Яны разумеюць, што калі тут ноч, не ездзіць тэхніка, абаронцы нейкіх рэзкіх рухаў тут не робяць. Таму так, я думаю, што ёсць небяспека правакацыяў, таму вельмі важна, каб была тут прысутнасць людзей, вельмі важна, каб была тут прысутнасць сродкаў масавай інфармацыі. Ну і паўтаруся, заўтра о 8 гадзіне таксама заклікаем тых, хто не працуе, быць тут, каб кантраляваць выкананне рашэння гарвыканкама пра прыпыненне будаўніцтва. То бок, ўсё ж такі гэтае рашэнне ёсць а прыпыненне будаўніцтва. Вот, каб падсумаваць, што які вынік перамоваў з уладамі? Ну, насамрэч, перамовы з уладамі ў працэсе, і няма на руках ні ў кога рашэння пра прыпыненне, але вусна розныя прадстаўнікі ўладаў некалькі разоў заяўлялі, што пакуль адбываецца праверка у адказ на тыя звароты, якія пайшлі вельмі шырока і ў пракуратуру, і КДБ, і гарвыканкам, і Міністэрства культуры, пакуль адбываецца праверка, што будаўніцтва будзе прыпыненае. Аднак мы бачым, што ёсць увесь час нейкія рухі, там унутры, за плотам нешта адбываецца. Тэхніка сёння спрабавала таксама падвесці матэрыялы будаўнічыя. То бок, нават калі гэта проста вусныя абяцанні ўладаў, все роўна мы бачым, што яны не выконваюцца, але мы настойваем, каб будаўніцтва было прыпыненае, пакуль як мінімум ідзе праверка, ну, а пазней скасаваная наогул. Дзякуй. Дзякуй, Алексей. Дзякуй. Так, тым часам ужо гатовая ямка для крыжа. Крыж усталёўваецца. Першы крыж на лініі абароны курапацкага мемарыялу. Я нагадаю, што Радыё Свабода вядзе наўпроставы эфір ад будаўнічай пляцоўкі, якая знаходзіцца каля курапацкага урочышча, каля курапацкага мемарыялу, і дзе працягваецца ўжо 5-й дзень варта абаронцаў курапатаў. Гэта актывісты, гэта мясцовыя жыхары, гэта палітыкі, якія патрабуюць спыніць, на іх погляд, незаконнае будаўніцтва, пачатае ў ахоўнай зоне курапацкага мемарыялу. Вось бачым, што хутка будзе тут крыж, курапацкі крыж. Ну, я, до речі, так само згоден з гэтым. Зараз я хачу яшчэ ўсё ж такі гутарыць з тымі, хто усталёўвае гэты крыж,
Так, активісти, вони кажуть, що принесли криш з церкви. Будут ставиться централизованно крыжи, они будут все по-новому ставиться. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, це Радіо Свобода у прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, як вас зовуть і Меня зовут Валер. Валер, що ви тут устальовуєте, що це за криш? Ну, як бачите, криш, це криш той, який мусив тут стояти завжди, шмат год, після тих трагедій, які відбувалися у відомий час в нашій країні. Ну, накольки я можу розуміти, наши, ну, прадпрымальнікі, калі іх можна так сказаць, а хутчэй за ўсё гэта махляры сапраўдныя, гэтую зямлю нейкім чынам з того статуса, у якім яна знаходзілася ў статусе ахоўнага аб'екта, ну, неяк выкрасілі, неяк змаглі вышапіць гэта пад свае камерцыйныя патрэбы. Ну і цяпер вось на тых месцах, дзе непакоіцца, магчыма, прах іхніх прашчураў, яны хочуць тут зарабляць грошы. Ну, я лічу, што гэта увогуле не па-людскі так не можа быць. І мне дзіўна ўвогуле, што да гэтай пары, калі ўжо паднялася гэта пытанне, наша ўлада ніяк не адрэагавала насамрэч. Таму што гэта тое, што нейкія там спартоўцы, дасягненні, вось такое стаўленне да гісторыі, да загінулых, яно напроч перакрыжоўвае усе дасягненні нашай краіны на любых міжнародных там нейкіх прасторах. Я лічу так. Скажіть, тут яшчэ будзе больш крыжоў, так? Як вы плануеце зрабіць? Я дакладна не адкажу на гэтае пытанне, таму што я сам не мінчук і тут знаходжуся першую ноч, таму сказаць, што як тут будзе, я не магу. Але, наколькі я разумею, у тым выпадку, калі, а мы безумоўна пераможам, то, канешне, гэтай земле будзе зноўку наданы статут землі, которая абараняецца, і, канешне, тут будуць стаяць такія самыя крыжы, як стаяць з другога боку кальцавой дарогі. Тут побач, можна сказаць. Так, это ж дорогу. Скажите, вы будете тут ночевать, будете? Так, я планую тут ночевать. Буду ночевать. А вы уже были тут? Я ж кажу, это первая ночь, я сам не меньшук, я з Лиды, тому, ну... А вы не боитесь никаких провокаций? Не боитесь? Конечно, боюсь. Конечно, боюсь. Але у любом выпадку те люди, которые этой провокации збираються робити, вони бояться куди більше. Бо за ими зло, за ими ось те самые смерти, которые їхні колеги принесли нашій країні хутка як стагоддзя таму. І, до речі, ось на гэтай пляцоўцы, там, як вы падыходзілі, бачылі, працуе генератор, уключанае святло, то бок гэтыя людзі рыхтуюцца да сваіх дзеянняў, рыхтуюцца тыя сярэбранікі, которые атрымліваюцца ад улады, адпрацоўваць. Ну, але мы іх не баімся, з намі Бог і праўда. Вы падрыхтаваліся таксама, вы ўзялі цёплую вопратку? Конечно, падрыхтованы. Скажите, вы откуль приехали? Лида. Вот, так. Вы можете про себя расскажите, сколько слов можете? Вы... Что рассказать? Ну, я сябра парты БНФ. Ну, так само у Лидзе, ну, ёсць свой актыў, я так само удзельнічаю у тых нейкіх мерапрыемствах, которые у Лідзе ладзім і ля Ліды. Ёсць у нас суполка таварыства беларускай мовы. У рамках ось ТБМ праводзім шмат таких культурніцкіх арганізацый. Нарэшце, вельмі цікава, як людзі рэагуюць там, у Лідзе, на тое, што адбываецца тут, у Менску, каля Курапатскага лесу. Што-небудзь яны ведаюць? Можа, што кажуць? Ведаюць увогуле сітуацыю, я лічу прыкладна, як і ў астатняй краіне, тое, што абмежаваная колькасць людзей гэтым цікавіцца. Той, хто цікавіцца, той дакладна ведае ўсё. Той дакладна, вось цяпер чакаю правым эфіру, каб паглядзець вашу трансляцыю. Але такіх людзей, ну, не трэба себе падманваць, ну, не вельмі шмат. Іх немало, але і не шмат. То бок, каб это быў такі масавасці, вось гэтая падзея, як я лічу, не мае. Ну, адрозненне, конечно, ад ось того марша, который адбыўся 17 лютага. Дзякуй вялікі вам. Марыялу, які прыехаў з Ліды, ты чалавек. Астатнія актывісты ўжо ўсталявалі крыж. Першы крыж, які сімвалізуе лінію абароны.
Куропатського меморіалу. Нагадаю, Радіо Свобода у прямому ефірі, кореспондент Олесь Дашчинський. Ми протягуємо навпростовий ефір від будівничої пляцовки, розпочатої тут у ахоўнай зоне Куропатського меморіалу. І де вже 5-ті сутки триває варта абаронцаў куропатаў. Бачна, што у іх намеры такія, што яны будуць трываць да таго, датуль, пакуль гэтая, на іх погляд, незаконная будоўля не спыніцца. Не называйте это. Криминальная заява. Я почитал, что иницианты приехали там на машине, пытались ну просто это не такая вот дела. Сохранить иницианта, просто непонятно люди в черном понимают. У полиции было конфликтный вид, конфликтный вид, Потому что позвонили в Раус? они сказали, что тут я бы милиция есть, они не имеют права вмешиваться, потому что они никто. Кто не может делать? Ще одну бочку розпалили. 5-ті сутки триває варта абаронцаў куропатаў Куропатського меморіалу. Каля намётаў зараз каля 20 чалавек тут знаходзяцца. Гэта актывісты у асноўным. Ёсць і мясцовыя жыхары, якія збіраюцца застацца тут у чарговы раз, на чарговую ноч. Бочки это коли тут может 50 человек будет. Ну да. Усе падышлі да Коли мы поставим завтра вогнішча, больше людей можно топить дрова. каб трошки пагрэцца, бо вельмі холодна. Да, может быть поставим. Аднак разыходзяцца актывісты, абаронцы куропатаў не маюць намеру. Давай там куропаты, место там примирения, туда-сюда, давайте распалить. Тут близнец, два хороших американца. Да, есть тут. Так само. Супер. Я так само. Нагадаю, што працягваецца 5-тыя суткі працягваецца варта абаронцаў куропатаў. Яны збіраюцца заставацца тут на ноч і заўтра раніцай зноў запрашаюць усіх, хто можа прыйсці, далучыцца да іх, падтрымаць іх. Хай займаюцца, добра, што яны так само. Вони так само революціонують. Не, Якубович, до речі, завжди такий, він, здається, і раніше по Куропатах висказувався в цьому духі. Ну, дякую Богу, що хоч нечто можуть нормальне сказати. Будемо сподіватися, що його... Ні, ну, зрештою, коли вже такі патріоти, сходи в Лінкульт і скажи їм, чому ви змішаєте ту зону. Ви бачите, пол побудували, і він мовчав. І тільки коли люди браслетами себе приковуються, вони вже починають говорити. Це який ще другий меморіал? Я вже не вірю. Може, хочуть державу, там, сяг червоно-зеленими колодцями. Ось ми бачимо тут на агароджі розтяжку, спиніться будовлю, на костях куропати. І зараз я хочу ще раз запитатися у Зміцера Дашкевича все ж таки, що, які плани будуть на завтра, що буде тут відбуватися. Це можеш нам сказати?
большасць планаў залежыць ад таго, колькі людзей прыходзіць. Разумееце, таму як бы тут казаць, ніхто нічога не плануе. Мы дзейнічаем, сыходзячы з абстаноўкі. Вот сёння Серога прыкавал, спыніл будоўлю. Вот так разгортваюцца. Таму што ёсць такія раніцы, калі мы тут удвух, вот, з Уладзем і Роменкам, 3 сутак з раніцы па пару гадзін удвух тусуемся. Якія тут планы можна планаваць? Калі на 2-мільённы горад 2 чалавека тусуецца, спыняе будоўлю. Калі это 20, калі з 2 мільёнаў людзей ёсць 20, якія могуць 8 раніцы прыйсці, эта будоўля працаваць не будзе. Калі іх няма, яна працаваць будзе. Вось і все планы. Дзякуй, Віцер. І я нагадаю, што радыё «Свабода» вядзе наўпроставы эфір. Наўпроставы эфір ад будаўнічай пляцоўкі, якая распачатая ў ахоўнай зоне Курапацкага мемарыялу. Тут трывае варта абаронцаў курапатаў. І сёння тут усталявалі першы крыж. Абаронцы курапатаў усталявалі першы крыж, які будзе сімвалізаваць менавіта гэтую лінію абароны Курапацкага мемарыялу. І гэта, дарэчы, такі ж самы крыж, якіх шмат ёсць у Курапацкім лесе, дзе знаходзіцца народны мемарыял. Я нагадаю пра тое, што радыё «Свабода» будзе працягваць сачыць за развіццём падзеяў. Гэтыя падзеі часам драматычна разгортваюцца. Я нагадаю, што сёння абаронцы курапатаў спрабавалі спыніць рух будаўнічай тэхнікі на будаўнічай пляцоўцы, і Сергей Пальчэўскі прыкаваў сябе кайданкамі да бампера МАЗа. Гэты МАЗ перавозіў пясок, нейкія будаўнічыя матэрыялы. І такім чынам ён не дазволіў, каб гэтыя будаўнічыя працы працягваліся, але потым прыехалі пажарныя, якія адчапілі Сергея Пальчэўскага, гвалтам адчапілі ад МАЗа. Прыехалі людзі ў чорным невядомыя, якія спрабавалі Сергея Пальчэўскага запіхнуць у машыну, але абаронцы курапатаў, актывісты, мясцовыя жыхары адбілі Сергея Пальчэўскага, і цяпер ён знаходзіцца ў бяспечным месцы. То бок, кожны дзень тут адбываюцца падзеі, і абаронцы курапатаў будуць прыцягваць сваю варту. Нагадаю, што гэта была наўпроставая трансляцыя радыё «Свабода». Вёў я Алесь Дашынскі, карэспандэнт радыё. Да пабачэння, да нашых новых уключэнняў з будаўнічай пляцоўкі каля Курапацкага лесу.